Дисней прадстаўляе Крыстафер Робін. Глыбока ў лесе на 100 акраў маленькі Крыстафер бавіў час за гульнямі са сваімі сябрамі. Далучаўся да прыгод, заўсёды прыходзіў на дапамогу, калі нехта трапляў у цяжкае становішча. А яшчэ ратаваў ад страшных сланапатамаў. Пастка для сланапатамаў і віскуноў. Але аднойчы настаў дзень, які прыходзіць да ўсіх дзяцей. Дзень развітання.